Ну што, вітаю вас, мае шаноўныя гледачы, вітаю вас у новай частцы Construction Simulator. Цікава вам, што мы пачнем сёння рабіць? Тады мы пачынаем. Так, я, калі што, яшчэ не разважаў, што мы будзем з вами сёння рабіць, але, калі мы праходзім кампаніі, у нас ёсць нейкія прэстыжныя праекты, транспартныя звязкі і гэтак далей. Што я прапаную зрабіць? Я прапаную на бягучы момант сканцэнтравацца на тым, што не з'яўляецца нейкім звычайным будаўніцтвам. Менавіта вось гэтыя праекты, хіба што гэта нейкі дом, можа быць, гэта нейкія дарогі, развязкі, кольцы і гэтак далей. Не, я хачу рабіць культуру, а таму мы пачынаем менавіта з гэтага. Выбіраем і прымаем гэты кантракт. Бяжым адразу на мапу, бо бачыце, нам трэба праехацца. О, акуратна праедзем праз пытальнік і забяжым сюды. Прапаную не стаяць, губляць час, а проста ехаць. Мы наближаемся, мы уже тут. Лічы, што... Аць! Вось янамі. Калі што, гэта дырэктар музею. Hello, and welcome to the urban forest area, the Berengrond. Oh, by the way, I'm Professor Dr. Schmidt, and I run the History Museum. I'm glad you found your way here. Only recently, historically significant finds were secured not far from this path by the old monastery. If we can get them away from there, I can examine them in the museum. I think it is necessary to pave the existing forest road so that the heavy construction vehicles do not have problems on this rough terrain. Прикольно. Прикольно. Так, треба зараз будзе змяніць, прабачце, вывести адсюль верхні слой глебы. Адзінае, толькі я не разумею, куды тут бяжаць. О, якое неба, слухайце. І млечны шлях. Божа, я ніколі не глядзеў. А гэта, напэўна, Construction Simulator, ці гэта нейкі астранамічны праект. Карацей. Так. Вось я бачу, там недзе 100 метраў. Давайте паглядзім зараз, што там патрабуецца ад нас. Ой, далёка. Ну нічога. Давайте дабяжым усё ж таки. Гэта простое выраўноўванне, правильно? Зараз, ну, бульдозер. То патрэбен бульдозер. Дзеля гэтага бяжым сюды. Так, грошай, калі што, у нас хапае. А добры бульдозер, як кажуць у хаце, заўсёды патрэбны, правда? Там он 167 тысячаў. Дзякуй, божух, на што я яшчэ можу. Так, хадзім сюды. Пераносімся сюды. Як заўсёды мы не паедзем. Не, мы будзем тэлепартавацца. Так, увогуле, ці сюды, ці вось сюды, слухайце, я трошки не разумею. Гэта просто наш... На тым пункце у нас быў просто крах, нам няма сэнсу туды тэлепартавацца. Таму, як заўсёды, падрубаем нармалёвую радыёстанцыю.
І едзем рабіць сваю працу, бо мы яе умеем рабіць добра. О, добра, якасны пачатак. Усё вельмі добра зрабілі. Я не ўпэўнены, што нам спатрэбіцца яшчэ гэты дозер, але мне падаецца, што магчыма, таму мы яго пакінем тут. Вось так. Выходзім. Наступны этап. Гэта трэба нам сабраць камяні. Для гэтага мне спатрэбіцца мой... Дзе ён? Дзіўна. Я чамусьці лічу, што я магу знайсці яго так. Ну, калі не, то не. Мне спатрэбіцца мой маніпулятар і ман. Паехалі. Давайте зараз поглядим, что там у нас есть. Что? Чакай. А як их оттуль взять? Чакай. Грамотно. Ну-ка сюда ходи.
гатовы. Так, з камянямі мы справіліся. Зараз мы апошнюю вось гэту порцыю зямлі скінем куды трэба. Оказывается, тут за землю яшчэ і плацяць. Гэта мне вельмі прыемна. Вось, і нам застанецца толькі прыбраць наш пагрузчык. Ну вось, пароблена, як кажуць. Зараз мы перакінемся ў наш пагрузчык. І адвязем яго ў бок. Ну, паставім каля бульдозера, добра? О, першыя грошыкі. Прыемна. Чакай. О, добра. Што ў нас? О, нам патрэбен гравій. Нам патрэбен гравій, дзякуй Богу, мы не перакідвалі наш ман. Ён у нас тут на месцы, таму мы проста пад'язджаем, загружаемся. І там яшчэ трэба будзе распаўсюдзіць яго, так? То бок мала таго, што нам трэба завесці. Яшчэ неяк трэба будзе яго распаўсюдзіць па плошчы. Видатно. Видатно, на мой погляд. Адзінае мы там горбу зрабілі, я спадзяюся, гэта не будзе перашкаджаць. Так, не павінна. Насамрэч не павінна, бо трэба зараз укампактаваць. А ў мяне хіба што маецца гэтая прылада для кампактоўкі. Не, нема. О, я забыўся. У такім выпадку бяжым у склеп, у гэту вось краму. І што, набываем, дзе-то недзе быў жоценькі, памятаеце, я на ім катаўся. Ось ён, Soil Compactor. Колькі ён каштуе? 90 000, нармалёва. Ён амаль што ў нас у кожным відэа там купляем. Так, мы калі што на ім ужо ездзілі, правда? Таму перамяшчаемся адразу сюды.
Паглядзіце, якой вынік. Паглядзіце, як прыгожа атрымалася ўсё. Так, зараз гэты кампактар. Ну хіба што мне больш не спатрэбіцца, таму я яго кінуў вось там за камлём проста. Мне падаецца, ён не патрэбны тут фактычна. Все, спыніся. Добра. Пабеглі, нас чакае дырэктар. Ну, даражэнькі наш заказчык, што ты мне распавядзеш? It's obvious that you're not a greenhorn anymore. The paved road seems to be solid enough to safely drive heavy equipment into the forest. The forestry office will also use the road to take better care of the trees. When the first surveys of the artifacts have been completed, my team will be on site and can study and explore the ruins even more thoroughly. I'm curious to see what else we will find up there in the monastery ruins. Я так само. Може потім покажеш ніяк, а? Ну, фактично тут тільки моя дорога. Яна виглядає супер. Все остатнє, звичайно. У такім випадку, калі гэта ўсё па гэтай задачы, я прапаную не зупыняцца. Я прапаную працягваць. Давай, наступная задача. Задача Heavy Duty Transport. Што? Трэба будзе перавесці, я так разумею, дапамагаць ім у выкапні гэтых. Дзе ты там? Як ты далёка. Давай-ка мы на мане до тебя доедем. Ну что, только что размовляли? Давай еще раз. The finds from the ruins have been almost completely uncovered. The angelic statue turns out to be a replica of the missing damsel. In the monastery scriptures, the noble knight is mentioned as her protector. Next to the statues, our team also recovered numerous fragments and diverse utensils that we can take into the museum for a closer study. We also suspect that the knight's lost hand may still lie somewhere here underground. Keep in mind that some of the artifacts are enormously heavy. You probably won't be able to do much with a small loader crane. Well, as long as the items get to the museum without any damage, I'm happy. Все буде зроблено. Давай, дядусь. Так, мне потрібен екскаватор. Тому пропоную не зупинятися. У мене добрий екскаватор. Ось він стоїть, мої дороженькі. І зараз ми його на місце працовуємо. Чекай, де воно? Ось він. Ось сюди ми і довеземо його.
Супер. Ось так ми це зробимо. Мені подається на розкопках потрібний все ж таки буде екскаватор. Недзе його ось тут треба буде покидати. Ну ніяк так. О! Ну отак. Так. Треба що нам знайти? Ніякі, бачите, файнди. Археологічні знаходки. Як вони робляться, холера хвилю, давайте довідуємося. Кран. Кран у мене є. Был. Так. Ходім до крами. Я ж забыл, я ж його не купляв. Так, був жоденький, добрий. Добрий кран був. Де він? І де він зараз? Ось він. 317, а был на 490. Ну, придется и той брать у позыку. Все равно. Нічого. Пазыка дак пазыка. Перемещаемся. Сподіваюся, там хопить мені простори. Так, нарешті ми все знайшли. Я так розумію, нам треба зараз вийти і своїми руками все це запакувати, так? Угу. Добре. Один есть. Другий есть. Так, і третій, опошний. Ну что, экспонаты мы выратовали, так бы мовить, подрихтовали их до перевозки. Угу. Что это wooden crate? Валера. My English is too bad for this. Так. Crane. Декаде описание хоть какое-нибудь. Place components on the design position of the construction site. Так, гэта карацей, гэта трэба ўзяць будзе вось гэтыя карабы і зараз адвесці іх туды, куды я іх ставіў першапачаткова, я так разумею.
Так, добра, з гэтым мы справіліся. Трэба зараз усё гэта пагрузіць куды? Ну, чакай, ну. Куды ты мне раеш гэта грузіць? Ну, я так лічу, што ўсё ж такі не з дапамогай гэтага крану, правда? Контейнер трэба загрузіць было. Ну вось, ну вось. Так, ага. Зараз патрэбна ўзяць вялікі контейнер, перавесці, праўда? А дзеля гэтага мне спатрэбіцца яшчэ дадаткова нейкія прылады. Так, зялёны ёсць, добра. Таму ты мелкі сыходзь адсюль. Так, ты сюды ёсць. Вось так, вось. Ага, ён акурат прычэплены. Добра, выходзім. Супер, мы виконали.
Виконали і треба порозмовляти з директором музею, так? А він тут знаходиться. Welcome to the History Museum. I'm surprised by how well some of the artifacts are preserved. My team can't wait to get started with the surveys. And we have also wanted to do a large exhibition on regional history for quite some time. But first, the statues must be assessed, and if necessary, restored. Recovering the statues was a very important task. With old and fragile objects like this, it could also easily have gone wrong. Good job. Ой, дякую. Ми вельми старалися. Ми намагалися зробити все як мога лепше. І приємно. Куди ти пішов? Ну што, хіба што гэта была наша на сёння другая задача, так? Так і ёсць, так і ёсць. І напэўна на гэты выпуск ужо хопіць, правда? Ну што, дзякую вам вялікі за прагляд. На бягучы момант мы скончым і працягнем ужо працаваць разам з дырэктарам гэтага музею, у якім мы зараз і знаходзімся. А трошки пазней у наступным відэа. І пабачымся ў гэтым відэо мы з вами на наступным тыдні. Магчыма, у суботу, магчыма, раней. Паглядзім. Але, вялікі вам дзякую за вашыя падабайкі. За падпіскі абняў, прыпадняў, так бы мовіць, пакруціў назад, паставіў. Вось. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. І да пабачэння ў наступным відэа. Пакуль.